У 22-м годзе, паводле статыстыкі, беларусы купілі ў 2,5 разы менш новых машин, чым раней. Поясни мені тоді і розкажи, на яких автомобілях їздять чинуші Лукашенка. Без жарту, вядома, што узурпатар ездзіць на Мерседесе, на Майбаху, так, ён ездзіць. Ён там хваліцца, што яму нібыта Маск Теслу падарыў, це неправда. Бачиш, ми підняли тему просто поговорити про автомобілі, а насправді самі для себе дізналися багато чого нового, і воно правда дивує. Вітаємо вас в ефірі «Безвіз», програму, які ми без цензури та без кордонів обговорюємо важливі для наших країн теми. Вітав Ціпчик. І Тетяна Іванська, господарства. Дякую, што вы з намі. Цяпер мы на Белсат Лайв, YouTube-канал, дзе выстаўляюць нашыя праграмы, дзе можна пісаць каментары, ставіць упадабанні і падпісвацца, але вядома, гэта перадусім заклік да дыяспары з тэрыторыі Беларусі, гэта рабіць небяспечна. Белсат Лайв, жыццё, мы размаўляем про жыццё. Так, власне, треба казати не лише важливі для нас теми, а важливі і цікаві теми, тому що ми справді піднімаємо тут різні теми про те, як розвивалися наші країни і як, на жаль, часом деякі галузі стагнувалися під руським міром в Лукашенківській Білорусі. Так, таксама правда, таксама разбіраем праблемы, якія былі з розных бакоў, і яшчэ, ведаеш, жыццё, мне здаецца, жыццё гэта таксама ў нейкай ступені такі рух наперад, а тое, што нам дапамагае хутчэй перасоўвацца, гэта, вядома, аўтамабілі. Сёння тэма нашых выдання гэта аўто. Ці ёсць народнае аўто ў Беларусі, ці ёсць народнае аўто ва ўкраіне, як аўтапрамысловасць развівалася, якія машыны, уласна, людзі купляюць. Сюжэт пра Беларусь. Кажуць, хочаце ацаніць узровень дабрабыту ў краіне, паглядзіце, якія аўты найбольш купляюць яе грамадзяне. Апошняя статыстыка з Беларусі сведчыць, рынак захапілі кітайцы. Больш за 75% ад новых продажаў. Абсалютная большасць гэта марка Geely, пераважна беларускай вытворчасці. Беларуска-кітайскі завод працуе з 2011 года, летась ён выпусціў першую машыну пад уласным брэндам BLG. Заходзяць на рынак і іншыя кітайцы, Jack, Exceed, Fav. Сярод экзатычных прапановаў продаж іранскіх аўтамабіляў Сайпа. Аднак раней усё было інакш. Беларусы куплялі пераважна заходнія маркі, найчасцей ужываныя ў заходніх краінах: Audi, Opel, Mercedes, BMW, Volvo, Ford. Але сапраўдным народным гітом быў Volkswagen, пра што і распавядае папулярная песня Лявона Вольскага. Для нас найлепшая машина Volkswagen Passat Universal. Сярод прычынаў кітайскай рэвалюцыі на аўтарынку эксперты называюць санкцыі, уведзеныя захадам пасля паўнамаштабнай агрэсіі Расіі супраць Украіны. Частка сусветных брэндаў спынілі пастаўкі ў краіну-агрэсарку, а паколькі і раней беларускі рынак быў прывязаны да расійскай зборкі, гэта адбілася і ў Беларусі. А вось, напрыклад, брэнд «Шкода» быў забаронены ўзурпатарам яшчэ ў 2021 годзе. Кампанія была спонсарам чэмпіянату свету ў хакеі, і пасля пачатку масавых рэпрэсіяў у Беларусі запатрабавала не праводзіць спаборніцтва ў нашай краіне. Хакей для Лукашэнкі гэта святое. Таму новыя «Шкоды» ў Беларусь прывозіць нельга, нягледзячы на тое, што гэта папулярная марка для міліцэйскіх аўтаў. Сярод ранейшых прычынаў далучэння Беларусі да маскоўскага мытнага звязу ў 2011-м. Тады мыта на ўвоз аўтаў з-за мяжы падскочыла ў 4-6 разоў. Калі ж кажам пра вялікую вытворчасць, то пасля Другой сусветнай вайны ў Беларусі збудавалі некалькі заводаў-гігантаў. МАЗ, Менскі завод колавых цягачоў, Менскі маторны завод, ну і, вядома, БелАЗ, які робіць найбуйнейшыя самазвалы. Так, Вітов, я тобі скажу, по-перше, де трактори? Чому про це не згадав? Тому що для мене, якщо Білорусь, це в першу чергу, коли я згадую про машину Білорусь, це трактор Білорусь. Некаторые думают, что Беларусь — это вовле трактор. А Так. потім згадують, що Україна, на жаль, некоторые люди. На жаль, такі. І дуже мене здивувало, що Іран, виявляється, має автомобілі і, бачиш, вдало продає їх в Білорусь. Удала ці не удала, я б тут паспрачаўся, тому што акурат ніхто не хоча іх браць, бо яны састарэлыя, краіна знаходзіцца, Іран, там гэты рэжым аятолаў пануе ўжо больш за 40
гадоў, краіна амаль увесь час пад санкцыямі, і там проста састарэлыя тэхналогіі, так, і, ну, таму акурат і бяруць кітайскія. Мяне асабіста ўвогуле здзівіла тое, што так кітайскія маркі захапілі рынок, таму што, ну, у Еўропе, у еўразвязе, прынамсі, ну, такога не назіраецца, прынамсі, пакуль што, хоць некаторыя эксперты кажуць, што можа такі будзе, або кітайцы там ідуць наперад, пруць. Але яшчэ адзін момант важна заўважыць, што гэтае павелічэнне кітайскіх машынаў адбываецца на фоне агульнага зніжэння закупу новых машынаў. У 22-м годзе, паводле статыстыкі, беларусы купілі ў 2,5 разы менш новых машынаў, чым раней. Гэта сведчыць таксама пра збядненне насельніцтва, сведчыць пра тое, што машыны, якія людзі хацелі купіць, не даязджаюць да Беларусі. Вось, і адсюль такая статыстыка. Можа быць, нават это трошки так штучна, это кітайскі такі бум пайшоў. Поясни мені тоді і розкажи, на яких автомобілях їздять чинуші Лукашенка. А як ти думаєш? Думаєш на китайських, чи на іранських, чи на Як, білоруських? як обслуговується? Я ж розумію, що якщо Є це Lexus, наприклад, то, напевно, вони б хотіли новішої моделі, а не старішої, до якої там, наприклад, не підключається навіть CarPlay. Не, ну без жарту. Вядома, што узурпатор ездзіць на Мерседесе, на Майбаху, так, ён ездзіць. Ён там хваліцца, што яму нібыта Маск Теслу падарыў, гэта неправда. Нават Маск апраўдваўся ў Твітары за гэта, казаў, што это брехня. Вось. Так што вядома, што яны ўсё клянуць заходнія, але яны вельмі любяць заходнія. Любяць там і гэтыя айфоны, і брэнды заходнія. У таго самага узурпатора на стале там Apple стаіць. Ну, як бы ўсё зразумела. Гэтая крывадушнасць. Краіне не даюць развівацца, але вось, калі ласка, затое ўсё з захаду будуць цягнуць. Вось. Калі мы кажам пра беларускі аўтапром, пра машыны, вось, у нашай рэдакцыі ёсць чалавек, ён кіраўнік нашай рэдакцыі інфармацыйнай, які тэставаў асабіста Geely, вось гэтую марку, кітайскую марку, якую цяпер таксама робяць у Беларусі, бо ў Беларусі ёсць свой завод. І вось Як була ця машина? Белджі? цяпер называецца Белджі. Так, Белджі. Ну, гучыць модна. Цікава толькі, ці ёсць нейкае напаўненне. Вось Ігор Кулей, наш калега, ён у свой час тэставаў машыну Geely, рабіў такі стрэс-тэст для гэтай машыны. І наколькі я памятаю, яму нават спадабалася, хацелася запытаць ягонага меркавання. Ігор, прывітанне, і скажы, калі ласка, ну вось ты праводзіў такі стрэс-тэст, для каго гэты тэст быў больш стрэсавы, для машыны ці для цябе? Прывітанне, Вітаў, прывітанне, Таня. Ну, насамрэч, я крышачку быў нават здзіўлены. Па-першае, быў здзіўлены тым, што калі мы пазванілі ў аўтасалон Geely, нам яго спакойненька выдалі. Таму што тады атласы толькі з'явіліся на беларускім рынку, ажыятаж вакол гэтай машыны быў вялікі даволі. Вельмі цяжка было ўбіцца ў фортку туды, таму што вельмі шмат якія выданні профільныя аўтамабільныя таксама бралі, ездзілі на гэтай машыне. Вось, і калі мы яе ўзялі, паехалі, я нават крышачку здзівіўся, таму што насамрэч мае чаканні былі, ну, кітайскі аўтамабіль, ну, што там можна ад яго чакаць, але аказалася, што не ўсё так кепска. Канешне, былі нейкія там відавочныя мінусы, напрыклад, крыху састарэлы рухавік, ён быў даволі пражэрлівы, крышачку слабая шумаізаляцыя, гэта таксама адчувалася, таму што было адчуваць даволі моцна пры хуткасці там 80, 90, 100 ўжо ўнутры аўтамабіля, што ну, шумнаватая. Прызвычаіліся ўсё ж такі да еўрапейскіх аўтамабіляў крышачку іншага ўзроўню камфорта, але збольшага матэрыялы, з якіх быў зроблены аўтамабіль, як ён быў зроблены, все выглядала даволі прыстойна, і галоўнае пытанне тады, калі мы яе тэставалі, было такое: колькі цікава гэты аўтамабіль пражыве, ну то бок наколькі ён будзе, наколькі ён вытрымае праверку часам. Таму што ранейшыя Geely вельмі моцна крадавалі, ну то бок карозія, это ўсё вядома. Можна знайсці фотаздымкі, у якім стане міліцэйскія беларускія аўтамабілі прадаюцца зараз, там дзіркі велічынёй, што можна ногі на асфальт высунуць. Вось. Але ведаючы сёння ўжо вось мінула, ну, там 6-7 гадоў, можна сказаць, што гэты аўтамабіль і старэе таксама няблага. А сакрэт гэтага ўсяго ў тым, што машына-то распрацаваная па сутнасці еўрапейцамі і на еўрапейскіх тэхналогіях. Ну, то бок Geely даўно купіла Volvo, інжынеры працуюць вольваўскія, тэхналогіі брытанскія, нямецкія, французскія і так далей. У гэтай машыне китайського амаль нічого нема. Так, ну от бачиш, і тут загниваючий захід, не дає загнити машинам. І тут навіть машині не дає спокійно згнити. Ігор, взагалі говоримо загально про автомобілебудування, і от Вітав зробив сюжет, і я перше, що запитала, чому він не згадав про трактори. Ось, якщо ми говоримо про автомобілі, які виготовляла лише Білорусь,
Що ми ще можемо згадати, крім ось цих самоскидів великих, так, і тракторів? Що ще? Можливо, були якісь легкові автомобілі, так? Бо в Україні там був Запорожець, була Волинянка, зараз жовті Богдани. А що було такого в Білорусі і що зараз є? У Беларусі вытворчасці легкавых аўтамабіляў не было, за савецкім часам нічога не рабілі, але крышку ўжо за лукашэнкаўскім часам, так, гэта ягоная мара, ён вельмі часта любіў пра гэта казаць, беларускі дыктатар. Ну і это такія тыповыя таксама дыктатарскія замашкі. Нам трэба мець сваю машынку. Вот хорошо было б, каб у нас был народны наш аўтамабільчык. Вось, і Лукашенко вельмі гэтую песціў ідэю, што трэба штосьці зрабіць, і спробаў было некалькі. Да Джылі, насамрэч, была ж спроба, напрыклад, з іранскімі аўтамабілямі Саманд, ідэя, якая, правалілася таксама з трэскам абсалютным, таму што гэтыя машыны былі настолькі нізкай якасці, што калі не памыляюся, ў нейкі момант іх нават не прадавалі таксістам, таму што ведалі, што таксісты проста вернуцца з гэтай машынай, вось, і таму іх не прадавалі, каб пазней не абслугоўваць гэтыя аўтамабілі. Але акрамя гэтага ў Беларусі збіралі заходнія таксама маркі аўтамабільныя. Ну, то бок у нас ёсць завод па зборцы, на якім таксама у невялікіх колькасцях збіралі нейкія аўтамабілі. Ну і яшчэ самая цікавая гісторыя, гэта, конечно ж, гісторыя з пачатку сярэдзіны, я б сказаў, 90-х, калі у Беларусі свой завод, першая вялікая карпорацыя сусветная, збіраўся будаваць Ford. Прыйшлі амерыканцы, яны хацелі пабудаваць у Беларусі завод. Ось, было выбрана месца, дзе яго паставяць. Для Беларусі гэта была гіганцкая інвестыцыя, таму што, уявіце сабе, будзе завод цэлай такой аўтамабільнай кампаніі, можна будзе з тэрыторыі Беларусі прадаваць на Расію, на Украіну, тады яшчэ вольны рынок, это сярэдзіна, канец 90-х. Ось, але у нейкі момант у іх разладзіліся адносіны з Александром Лукашэнкам. Лукашенко сказаў, што на ваши там умоўныя 10 мільёнаў інвестыцый набегла 10 мільёнаў падаткаў. Ось, і Форд плюнуў на гэта ўсё, сказаў: забирайте эти 10 миллионов, якія мы уже инвестовали, забирайте эту землю, тое, что мы поспели побудовать, все, ноги нашей больше тут не будзе. І ось приблизно так скончилась гісторыя, адзіная гісторыя заходняй кампаніі, якая самастойна хотела прыйсці, открыть свой уласны завод, а не зборачны цех, як зараз у Беларусі вось до 2020 года гэта было, што збіралі мелкасерыйна нейкія заходнія аўтамабілі. Ну вось шкада, што не атрымалася зрабіць такі беларускі Форд, таму што марка сапраўды сусветная, сусветны бренд. Цяпер маем вось марку Джылі, Белджы, новы бренд, так, менавіта беларуская Джылі. Вось ты, Ігор, кажаш пра тое, што гэта ўсё заснавана на заходніх тэхналогіях. Тым не менш, вось калі мы глядзім статыстыку за мінулы год, ну яна мяне асабіста вельмі ўразіла, што 78 нават хіба адсоткаў, можа і больш, ад новых машынаў, якія куплялі беларусы, гэта ўсё нейкія кітайскія маркі. І калі пра Джылі я яшчэ чуў, таму што ў нас ёсць гэты завод, то пра іншыя бренды, ну я вось асабіста нават ніколі не сустракаў, не бачыў ужывую гэтыя машыны, а яны прадаюцца ў Беларусі. На тваю думку, як далей будзе развівацца аўтамабільны рынок у нашай краіне, і ці сапраўды гэта ўжо беспаваротна, што Кітай, ну, можна сказаць, захапіў аўтамабільныя продажы ў Беларусі? Справа ў тым, што прыход кітайскіх марак у Беларусь, а таксама ў Расію, звязаны з санкцыямі, у першую чаргу, санкцыямі за паўнамаштабную агрэсію супраць Украіны. Вялікія буйныя карпорацыі заходнія зыходзілі з Расіі, зыходзілі з Беларусі ў тым ліку. Я кажу буйныя заходнія, маючы на ўвазе таксама і японскія. Потому что Японию таксама можна умоўна далічыць так да вось гэтага заходняга свету. І расійскі рынок, як любы рынок, не терпіць вакуума, так, ну то бок трэба штосьці набываць. І тут амаль бесперашкодна пачынаюць заходзіць вось гэтыя кітайскія маркі, гэта супала з бумам аўтамабільнымі, які адбываецца, асабліва электрамабільнымі, які адбываецца зараз у Кітаі. Там гэтыя кампаніі фактычна вырастаюць як грыбы, і вельмі хутка яны тэхналагічна даганяюць заходнія некаторыя кампаніі. І праблема гэтая, ну я не ведаю, ці можна гэта назваць праблемай, але гэтая вось рыса таго, што кітайскія
аўтавытворцы займаюць зараз вялікую долю рынка ў Расіі і Беларусі, дзе заходнія кампаніі заходзяць. Яна, дарэчы, уласцівая і для заходняга свету, тому што тут, калі вы пачытаеце профільныя аўтамабільныя выданні ў Нямецчыне, Польшы, Вялікай Брытаніі, вы таксама знойдзеце вельмі шмат інфармацыі пра тое, што ёсць такая пэўная, ну не ведаю, ностальгія ці давайте назовем нават паніка таго, што кітайскія бренды замясцяць еўрапейскія, бо еўрапейцы крышачку спазніліся з вось гэтымі электрамабілямі, з гэтымі тэхналогіямі. Яны так доўга на бензінавых, дызельных гэтых рухавіках трымаліся, што яны проста крышачку адклалі гэты момант, калі яны будуць пераходзіць масава на электрычныя рухавікі. А кітайскія кампаніі, якія з'явіліся ў большасці, напрыклад, нядаўна, яны пачынаюць адразу з гэтай тэхналогіі. То бок у іх няма гэтага перыяда, калі яны займаюцца там распрацоўкай, дызайнам менавіта дызельных ці бензінавых рухавікоў. Таму у іх няма гэтага багажа, так, вось гэтых фабрыкаў старых, якія трэба яшчэ даэксплуатаваць, яшчэ вярнуць за іх укладзеныя грошы і толькі тады пераходзіць на штосьці новае. І таму сапраўды, калі вы паглядзіце на статыстыку, то, напрыклад, кітайскія электрамабілі дамінуюць сёння у свеце, калі ў абсалютных лічбах на гэта глядзець. Амерыканская Тэсла хоць і на першым месцы па колькасці продадзеных, напрыклад, вось машынаў адной маркай, але калі ўзяць сукупна, напрыклад, па краінах, то вы побачыце, што Кітай абсалютна дамінуе. До речі, якщо говоримо про Україну, то зараз в Україні просто по Києву, принаймні, кожна третя, четверта машина це напевно, що Тесла. Справді Тесла зараз дуже багато в Києві. Може, я думаю, так тільки в Норвегії. Я дуже багато їх бачу. Ігор, а якщо ми говоримо якраз про автовиробництво, автопром Білорусі і України, протягом цих років незалежності від Радянського Союзу, то чи можна їх порівняти, де краще, де більше вироблялося, і що на це впливало? Мне цяжка зараз будзе пра ўкраінскі сказаць рынок. Я не вельмі добра разбіраюся в украінскім аўтарынку і не вельмі добра знаёмы з тым, што там выпускалі, акрамя таго, што хіба што ў пэўны перыяд там дэу выходзіла. Таму мне будзе вельмі складана параўнаць гэтыя дзве краіны. Наконт Беларусі я ўжо распавёў, як адбывалася гэта ў Беларусі. Магу толькі дадаць, што папулярнасць, напрыклад, той жа кітайскай маркі гэтай Geely ў Беларусі BLG абумоўлена яшчэ і праграмамі фінансавання гэтых аўтамабіляў. Мы памятаем, што ёсць пэўныя таныя крэдыты з банкаў. Менавіта гэта робіць на тэрыторыі Беларусі, напрыклад, машыны гэтай маркі такімі папулярнымі, але ўсё за чысці кошт. Памятаем таксама, што гэта дзяржаўная праграма і фактычна усе беларусы падфінансоўваюць крышачку тых, хто набывае машыны маркі BLG. Раней у Беларусі тая ж самая сітуацыя была, напрыклад, з Ладай. Расійскія вытворцы мелі вельмі прывабную фінансавую праграму для набыцця сваіх аўтамабіляў. Можна было ледзь там $100 у месяц плаціць без конца і ўзяць новую ладу. Але гэтая праграма таксама скончылася. Менавіта таму вітаўцы, як ты ўзгадываў, што 70 пад 80% усіх новых аўтамабіляў, якія прадаюцца ў Беларусі, яны менавіта BLG альбо кітайскія. А што тычыцца Тэслы і яе папулярнасці ў нашым рэгіёне, справа ў тым, што на гэтыя аўтамабілі ўрады шмат якіх краінаў усталёўваюць нулявыя мыты. То бок не трэба плаціць на мытні за тое, што прывозіш з-за мяжы гэтыя аўтамабілі. Атрымліваецца, што танней прывезці сабе дарагі электрычны аўтамабіль, які, напрыклад, у Амерыцы каштуе $30,000, ты яго перавозіш, і в Украіне ён таксама каштуе $30,000, таму што нуль трэба заплаціць мыта. А калі ты купляеш бензінавы аўтамабіль, ты яго купляеш там за 20, але трэба на мяжы яшчэ пазней заплаціць у бюджэт, так, і в Украіне, і ў Беларусі вялікую суму. І таму вельмі шмат хто проста выбірае гэтыя аўтамабілі. Так выходзіць адно на адно. Так. Ігор, дзякую табе вялікі, што так экспертна патлумачыў пра аўтарынак у Беларусі і таксама пра Geely. Было вельмі цікава пачуць гэтае меркаванне. З намі на сувязі быў Ігор Кулей, кіраўнік рэдакцыі інфармацыі на Белсаце, таксама аўтааматар, які тэставаў Geely. Я толькі на момант яшчэ суб'ектыўна дадам. З дзяцінства, памятаю, калі ездзіў у Кіеў, з Менску прыязджаў, то заўважаў часта, што ва ўкраіне ўсё ж такі больш было, напрыклад, запарожцаў, бо вядома, гэта ўкраінская марка. У Беларусі акурат найчасцей гэта былі падтрыманыя заходнія маркі, бо ў нас да 11 году
гэтае мыта на ўвоз, паколькі не было сваёй аўтамабільнай вытворчасці, яно было вельмі нізкім, адносна нізкім, і людзі маглі спакойна з захаду правозіць заходнія маркі. І ў гэтым была такая розніца. Потым яна, канешне, пачала змяняцца, ну ось цяпер бачым, што Geely захоплівае рынок, бо свой завод з'явіўся ў тым ліку. Зараз давайте згадаємо, які автомобілі випускалися в Україні, що було з українським автовиробництвом, ну а потім поговоримо з нашим експертом, що зараз є. Автомобільна промисловість в Україні почала розвиватися у 1920-х роках із запуском першого велосипедного заводу в Харкові. У 1945-му Одеський автоскладальний завод почав випускати напівпричепи та рефрижератори. І тоді ж свої перші мотоцикли випустив Київський мотоциклетний завод. Загалом до відновлення незалежності 1991 року до автомобілебудівного комплексу України входило 4 автомобільних заводи. Запорізький і Луцький виготовляли легкові автомобілі, Кременчуцький спеціалізувався на вантажівках, а Львів випускав відомі автобуси. Українське автомобілебудування багато в чому залежало від комплектуючих з країн СНД. На початку 91-го року майже усі економічні зв'язки були зруйновані, що привело до тимчасового занепаду галузі. Але вже на початку 21-го століття в країні виросли нові масштабні автозаводи, в першу чергу складальні. ЗАЗ – єдиний в Україні автозавод повного циклу і флагман українського автопрому, виробляв близько 250-280 тисяч автомобілів на рік. Від Таврії, Славути і Дани до відомого усім Ланоса і Черрі. Крім того, на ЗАЗ збирали Opel Astra G і Мерседеси. КРАЗ – один із найбільших в Європі виробник вантажівок. Візитівка заводу – самоскиди КРАЗ. Але зараз їх істотно потіснили повнопривідні моделі армійського призначення. А КРАЗ займався великовузловим складанням різних автомобілів. Починали з «Газели» і «Волг» і позашляховиків УАЗ. Окрема сторінка в історії заводу – корейські позашляховики «Сан'янг». Один із найстаріших автовиробників в країні – завод «ЛуАЗ», який випускав відому за виглядом і параметрами «Волинянку», від якої відійшов у 2002 році. Починаючи з 2001-го, компанія збирала також «Ниву» і всюдисущу «дев'ятку», а згодом завод запустив автобусне виробництво «Богданів». Слухай, Таня, ну ты мяне здзівіла. Я вось не ведаў, што, напрыклад, паўднёва-карэйская кампанія «Сан'ён» таксама супрацоўнічала з украінскім заводам, і гэта рэальна класна, бо «Сан'ён» цяпер вось кампанія, якая прынамсі тут у Польшчу, у Варшаве, я бачу часта гэтыя машыны, яны захопліваюць рынак. Паўднёвая Карэя гэта таксама, ну, высокая якасць, вядома. Прынамсі, такі ёсць добры міт, так, пра гэтую краіну. Калі вось мы кажам пра аўтобусы ЛАЗ, я памятаю ў дзяцінстве яшчэ сам, ну, калі быў малым хлопчуком, яшчэ ў Менску ездзілі таксама ЛАЗы, потым іх замянілі на МАЗы, то бок менскай вытворчасці. А што цяпер з аўтобуснай вытворчасцю ва ўкраіне? Я тобі чесно кажу, я не знаю, тому що я про Сан'ян, для мене теж було відкриття, але насправді, як виявилось, ми багато автомобілів збирали. От ти бачиш, але ти здивувався тому, що у нас Сан'ян збирали, так? А уяви, як дивується Порше, що у нашого запорожця також двигун в багажнику. Я знаю, знаєш, Запорожець такий маленький Порш просто. Малесенький Порш, так. Це невідомо ще, хто кого породив, Порш запорожця чи запорожець Порш. Я знаю інші наші зараз автобуси, це Богдани, тому що це наші всюдисущі маршрутки. А от що з автобусами і взагалі чи зараз вони виробляються, ми запитаємо в нашого гостя. Директор компанії «Автоконсалтинг» Олег Омельницький разом із нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Пане Олеже, от говоримо про те, що вироблялося в Україні з автомобілів, і говоримо про те, що, ну, звичайно, в якому стані зараз галузь, цікаво було б знати. Але от чи можете ви сказати, як багато автомобілів, тих, які ми продовжували будувати і виробляти після розпаду Радянського Союзу, ми їх продовжили виробляти протягом років незалежності? Ну, я чув, що у вас був сюжет про виробництво автомобілів, яке було на початку 90-х років. Дійсно, на території України була дуже потужна автомобільна галузь, яка включала в себе 2 автомобільних заводи, які виробляли легкові автівки. Крім того, я ще наголошу, що саме на території України ми виробляли і двигуни для цих автомобілів. Тобто ми мали повний цикл виробництва цих автомобілів. Крім того, ми мали потужного виробника вантажних автомобілів КРАЗ,
виробника автобусів УАЗ. І крім того, не знаю, чи прозвучало у вас це чи ні, ми ще мали досить потужну мотоциклетну промисловість, яка містила в собі два потужних підприємства. Це Київський мотозавод і Львівський мотозавод. І Київський мотозавод мав навіть повний цикл, тобто він виробляв двигуни. І, на жаль, всі оці 4 якби складові автомобільного мотоциклетного виробництва, вони прийшли в занепад. У кращі роки ми виробляли, а кращим роком це був 2008 рік, ми виробляли, збирали близько 400 тисяч автомобілів на території України. Але от саме ця цифра, яка містить і повномасштабне виробництво, і складання безлічі оцих автівок, які ви переліковували, це і була така бомба сповільненої дії, яка й призвела до того, що ми втратили автомобільну промисловість. Бо у нас не існувало якби розгалуження між збиранням і повномасштабним виробництвом, і пільги, якими користувалися виробники, вони були однакові, що ти прикручуєш там декілька коліс, що ти виробляєш автомобіль з чистого листа металу. За роки незалежності в нас було побудовано декілька нових заводів. Це, по-перше, завод «Богдан» в Черкасах потужністю 120 тисяч автомобілів на рік. Крім того, на базі Луцького бувшого автозаводу, який виробляв джипи «Волинянка», побудований сучасний автобусний виробник автобусів «Богдан». Але от саме автобусна галузь на території України зараз зберіглася. І зараз у нас працює 3 підприємства. Це черкаське підприємство бувший «Богдан», зараз він називається автобусний виробник «Атаман». Він є лідером на українському ринку і виробляє найбільше автобусів. На другому місці у нас Чернігівський автобусний завод, який також був побудований за часів незалежності. І він є номер 2 на українському ринку. І крім того, підприємство ЗАЗ, яке ми знаємо по легковим автомобілям, також виробляє власні автобуси на території Запоріжжя. Чому саме зберіглася автобусна галузь? Бо якщо подивитися, що залишилося ще з виробництва, то зараз функціонує тільки завод Єврокар у Закарпатті, який складає автомобілі «Шкода». А автобусна галузь ще якось залишилась. Значить, вона залишилась тому, що були прийняті своєчасно прагматичні стратегічні рішення уряду, який після повномасштабного вторгнення відновив програму закупівлі шкільних автобусів. Тому що всі шкільні автобуси, які були на лютий 22 року, вони були передані для перевезення особового складу Збройних сил України, і школи залишились без свого транспорту. І от уряд профінансував цю програму. Крім того, до неї долучилися окремі громади, наприклад, Львівська громада дуже багато закуповувала саме власним коштом. І це дало замовлення для виробників автобусів, і фактично 2 роки вони продовжують виробляти свою продукцію. Це зберегли свій колектив. Один з цих заводів досить сильно постраждав. Це Чернігівський завод, він був там майже на межі бойових дій, але він потрохи відновив виробництво і зараз виробляє автобуси. Ось така у нас зараз ситуація з виробництвом автомобілів.
Сапраўды, вось памятаю таксама яшчэ ў першыя месяцы паўнамасштабнай агрэсіі расійскай, як моцна бамбілі Чарнігаў, колькі там Так. было разбурэнняў, гэта сапраўды было страшна. Хацеў у вас таксама запытаць, вось вы кажаце пра аўтобусы, калі мы кажам пра прыватнае аўто, вось легкавое аўто, на вашу думку, ці ёсць, можа, нейкія перадумовы, нейкія шанцы, каб ва ўкраіне зноў аднавілася вытворчасць легкавых аўтаў, каб зрабіць нейкі такі брэнд, наколькі это ўвогуле складана зрабіць вось нейкі брэнд, аднавіць яго, калі прадпрыемства ўжо спынілася? Ну, що стосується відновлення брендів, то, на жаль, це вже, скажімо, неможливо, але залучити іноземних інвесторів після закінчення війни, звісно, Україна може. Тут для того потрібно мати декілька передумов. Перше, це ринок України досить невеликий для того, щоб тут існувало рентабельне автомобільне виробництво. Тобто ми повинні виробляти автомобілі і постачати їх на експорт. Бо, скажімо так, наш внутрішній ринок, він зараз становив 65 тисяч автомобілів, а, скажімо, найкращі там роки він був там до 600 тисяч, але останній з 2015 року ринок нових автомобілів в Україні це близько 100 тисяч автомобілів. Для того, щоб виробництво автівок було рентабельним, завод повинен виробляти десь 120-150 тисяч автомобілів. Тобто ми не зможемо їх спожити просто всю цю кількість. Тому, якщо Україна приєднається до Євросоюзу або відкриє, скажімо так, експорт власних автівок на території Євросоюзу, це відкриє для нас ринок потужністю 14 мільйонів авто на рік. І це дасть змогу відновити виробництво автомобілів саме на території України. Олеже, от ми коли говоримо про автовиробництво та автопром і в Білорусі, і в Україні, я згадую, що до Білорусі це в першу чергу трактор. Про Україну, коли говоримо, я в першу чергу згадую Запорожець і згадую Волинянку. Але я от не пам'ятаю, щоб це вони стали, знаєте, наші автомобілі, наше виробництво стали саме от народними автомобілями. Чому наші вітчизняні автомобілі не були настільки популярні, як, наприклад, іноземні? От в чому причина? Скажімо, тут я з вами не погоджуюсь, що вони не були популярні. Наприклад, автомобіль ЛАНОС, який виробляли на території Запоріжжя, і це було саме повномасштабне виробництво, він довгий час був бестселером на українському ринку і розійшовся там тиражем майже 500 тисяч автомобілів, тому він став таким народним автомобілем. Ланос, так, забула про нього, так. Але, скажімо так, інші автомобілі, які ми виробляли, тобто вони були не того класу, який тоді був до вподоби українців. І тому, наприклад, той же Запорожець, він в свій час там вважався досить таким, скажімо, не самим якісним автомобілем. Але, як показала практика, наприклад, автомобіль Таврія, він, по-перше, був досить революційним на свій час. Крім того, він був дуже дешевим. Я хочу нагадати, що Таврія коштувала в кінці 90-х років і на початку 2000-х 2200-2500 доларів, а автомобіль Славута 3100 доларів. Після того, як вони були зняті з виробництва, це відбулося в 2008-2011 році, у нас більше не було автомобілів за таку вартість нових. Тобто саме там доступні автомобілі починалися з ціни 5 тисяч доларів. Тобто ми не цінували те, що вони мали. Крім того, на базі того ж Таврії можна було виробляти електромобілі, були електричні версії. І ми зараз би мали автомобілі, які можна було би експортувати на різні ринки країн ЄС в тому числі. Бо головним обмеженням для експорту українських автомобілів це були саме екологічні норми, яким наші автомобілі не відповідали. Тому
Ну, не дуже якісний менеджмент підприємств, відсутність стратегічних рішень з боку уряду, підтримка промислової політики і несистемні рішення, які приймалися на протязі там останніх 20 років, вони привели до того, що ми втратили власну промисловість. А стосовно Білорусі, я, скажімо, хочу, ну не то, щоб похвалити їх, але сказати, що на 90-ті роки в Білорусі існував тільки виробництво автомобілів МАЗ і тракторів в Білорусі. І на моїх очах я бачив, як створювалося автобусне підприємство МАЗу. Воно називалось тоді АМАЗ. Я був в Мінську на відкритті цього підприємства, і тоді було якось незрозуміло, як вони будуть конкурувати з нашим ЛАЗом, який виробляв поруч там близько 10 тисяч автобусів на рік. Але пройшли минулі роки, і ми бачимо, що навіть там в Києві ми останні роки закупали МАЗи. Тобто білоруське оце підприємство воно виявилось більш стійким, ніж наш ЛАЗ. Крім того, ті ж автівки МАЗ, вантажівки, вони займали перше місце на українському ринку ще там 2-3-4 роки тому назад. І в Білорусі відкрили виробництво легкових автомобілів, якого там зовсім не існувало. Це підприємство LG, і причому це досить така велика ступінь локалізації. Тому саме білоруси, от ми мали, і крім того, білоруси зберегли виробництво власних мотоциклів. Тобто, бачите, я почав свою розмову з того, що я сказав, що у нас існувало 4 напрямки виробництва транспорту, а в Білорусі існувало тільки одне. І зараз от вони мають всі 4. Не одне, а 2. І зараз вони створили всі 4 виробництва, які раніше мали ми. Ну, от, пане Олеже, ми якраз починали, у нас перший експерт був з Білорусі, власне, і він також згадував про ось це виробництво. Дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олег Омельницький, директор компанії «Автоконсалтинг», був разом із нами. Я хочу зараз звернутися до усіх наших телеглядачів і до глядачів в Ютубі тим більше. Якщо ви зараз нас дивитеся по телебаченню, зайдіть, будь ласка, знайдіть нас в Ютубі. На Белсат Лайв, знайдіть нас там обов'язково. І так само ті, хто зараз нас дивиться і додивилися до цього моменту, я сподіваюся, що ви всі. Напишіть, будь ласка, а з якими автомобілями у вас асоціюється ваша країна? Тому що це справді дуже цікаво. Бачиш, ми підняли тему просто поговорити про автомобілі, а насправді самі для себе дізналися багато чого нового, і воно, правда, дивує. Сапраўды, я таксама хацеў бы перапрасіць гледачоў і тых, хто працуе на Менскім трактарным заводзе, што забыўся ў сюжэце згадаць пра нашы трактары. Сапраўды, трактар Білорусі, ён на розных кантынентах, лацінская Америка. Повернешся додому, картоплю будеш копати вручну, ніякого трактору. Вось, так што, так ці інакш, бачым, усё, што ёсць найлепшае, гэта сапраўды таксама наш гонар, гонар нашай працы, праца беларускага народу. Вось, як эксперт з Украіны згадваў, напрыклад, пра тыя самыя МАЗы. Была светлая старонка таксама ў тым, што, напрыклад, МАЗ супрацоўнічаў з нямецкай кампаніяй МАН, так? І я думаю, што таксама тэхналогіямі дзяліліся. Вось, і гэта сапраўды файна. Наконт каментароў гаспадарства, вось Ігор Кулей хваліў Джылі. Не ведаю, ці хтосьці можа таксама пахваліць у каментарах Джылі, альбо не пахваліць, як вам вось гэтыя машыны, якія ў Беларусі цяпер робяць, ці сапраўды яны файныя, ці сапраўды яны не ржавеюць і там не правальваецца ў іх падлога. Напішыце, калі ласка, у каментарах, калі можаце, таксама памятаеце пра ўласную бяспеку. І увогуле памятаю таксама ось у зясінстве, як я казаў, што ў Беларусі былі машыны, у прынцыпе, так у сярэднім, што вось патрыманыя Volvo, Volkswagen і так далей. У Кіеў я прыязджаў, я вось бачыў часта шмат украінскіх машын у запорожцаў, але бачыў такі кантраст, што вось побач здаравенная такая машына едзе, некага там, можа, дэпутата, а побач там нейкая маленькая. У Беларусі было менш такіх кантрастаў, але цяпер гэта, канешне, ўсё змяняецца. Цяпер іншыя ўмовы, вось кітайцы ўваходзяць на рынак. Вось, таму
Сапраўды цікава, што нашы гледачы з Беларусі таксама думаюць, ці сапраўды лепш ездзіць на нейкіх такіх заходніх марках, ці можа і файна, што з'явіўся хай сабе кітайскі, але завод беларуска-кітайскі, так на тэрыторыі Беларусі, можа і гэтыя машыны сапраўды зробяць такі нейкі бум на аўтарынку, які мы ўжо зрэшты пачынаем назіраць, так што дзяліцеся сваімі меркаваннямі, будзе вельмі цікава іх пачытаць. Слава Украіне! Жыве Беларусь!